Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Тэатр павінен выхоўваць у чалавеку грамадзяніна. Мастак павінен быць чуйным да духоўных запатрабаванняў сучаснасці, востра адчуваць грамадзянскія жарсці часу. Неяк адзначыў мой госць, рэжысёр, акцёр, заслужаны дзеяч мастацтва ў Беларусі, прафесор Валерий Онищенко. Вітаю вас, Валерий Данилович. Добрый день, Навум. Валерий Онищенко, рэжысёр, акцёр, заслужаны дзеяч мастацтва ў Беларусі, прафесор. Нарадзіўся ў Талачыне Віцебскай вобласці. Пасля заканчэння тэатральна-мастацкага інстытута служыў у Коласаўскім, потым у Купалаўскім тэатры. Скончыў вышэйшыя рэжысёрскія курсы ў Маскве. Працаваў галоўным рэжысёрам Беларускага рэспубліканскага тэатра юнага гледача. Быў заснавальнікам і галоўным рэжысёрам тэатра студыі кінаакцёра. Працаваў на беларускім радыё, мастацкім кіраўніком і дырэктарам рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі, Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа. Валерий Онищенко паставіў мноства спектакляў, у тым ліку каля 100 на радыё, 2 стужкі палявання на апошняга жураўля і крык чайкі, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь, спецыяльнай прэміі прэзідэнта за духоўнае адраджэнне, кавалер ордэна Францыска Скарыны. З хваляваннем заўсёды з вами сустракаюся, таму што я ўспамінаю, калі я быў уласным карэспандэнтам беларускага радыё, і вы былі галоўным рэжысёрам беларускага радыё, і вы мяне запрасілі на праграму, «Мост» называлася ваша праграма, і я, малады 30-гадовы карэспандэнт правінцыйны, гутарыў ужо з маэстра, таму што ваш голас ведала ўся Беларусь, ваш мягкий бархат. Ну, гэта ўжо пасля. І, канешне, калі я тады хадзіў па калідорах, па гэтых калідорах радыё, па якіх хадзілі выдатныя акцёры, вы паставілі столькі спектакляў, быў тэатр радыё. І сёння ён, дзякуй Богу, адраджаецца, але вот той час, калі вы працавалі на радыё, вот чым ён вам запомніўся? Ён не толькі запомніўся. Вынікамі сваёй працы на радыё я карыстаюся па сённяшні дзень. Не далей як сёння маім дарагім любімым артыстам Мінскага абласнога тэатра, у які існуе ў Маладзечне, на рэпетыцыі я іх прызываў, прасіў, паказваў удумацца ў слова, адчыняць сэнс слова. Тым больш, калі яно напісана, калі к этому прыклаў руку таленавіты драматург. Это ж не просто ўзялі з полкі там са сметніку і кінулі. Нет, это прадумана, як што, аб чым, як нараджалася. І артысты развучыліся сёння ўвогуле. Я думаю, што і чалавецтва развучылася сёння думаць, і цаніць слова, і чуць, што у слове і што па-за словом, тому что у хорошей литературы, у хорошего глубокого слова обовязково есть подтекст, есть интонация, якая и выявляет змест. Так что радио меня до сёння вот так в обдымках просто и несе, потому что той опыт, як я набыў, працуючы з першымі артыстамі Мінска, ад якіх імён кружится голова, ён нікуды не дзеўся. І гэта я цаню з кожным днём. Ну, вы ведаеце, я не ўтрымаюся яшчэ ад аднаго ўспаміну, калі праз многа гадоў я вас запрасіў на сваю праграму на радыё. Праграма называлася «Земля, што нам дадзена лёсам». Я атрымаў пісьмо,
письмо от человека з вёски, з провинции, який сказал: давно я не слухал радио, а тут уключил, и такие два знакомые голосы, что я расплакался. Вы разумеете, вот гэта вот настолько дорогое, это настолько варто вось наших таких вот пачуццяў, что часам здзіўляешься, что, оказывается, человечий голос может робить вот тое для людей. Я вам скажу больше, у свой час радио было основной кропкой, так сказать, культургерской. У провинции абсолютно не было, что я застал той час, когда телебачення не было. И только кропка, этот черный репродуктор на стене, вот это был выход у той космос. Мы падрыхтавалі некаторыя пытанні ў сувязі з вашымі выказваннямі, якія былі ў друку, цытаты вашы. Вы кажаце: сучасная драматургія вымагае не іграць кагосьці, а проста гаварыць, калі табе нешта баліць. Гавары пра гэта. Вось час секонд-хенд у Мінскім абласным драматычным тэатры якраз і ёсць такая размова з гледачам? Абсолютно. Абсолютно, потому что, ну, это что за литература? Это же не сочиненная литература. Это осколки життя. Это само життё. И когда ты почнешь там нечто играть, это будет притворство, это будет фальшь. Поэтому этот материал треба присваивать, робить своим, знаходить, что отповедает у тебя внутри. Нарождается другая интонация. А то, что вот масс-культура, а это культургерские запатрабаванні часу, яны павінны быць хлеба і зрелищ, заўсёды было. Но ёсць сур'ёзная літаратура. І это сёння праблема на беларускім тэатры, і не толькі на беларускім тэатры, калі губляюць сэнс слова, сэнс літаратуры. Ну, вось, калі вы читаете вершы, любимые вершы, многие актеры читают горш, чым сами творцы. Потому что, может быть, той подвывая, той, значит, нечто, так сказать, ну, але калі поэт, читая... Он разумее сэнс, самое галоўнае, конечно, конечно. Калі вы выбираете литературу для сцены, чаму аддаеце перавагу? Якія у вас патрабаванні да драматургіі? Ну, пачнем з таго, што ў мяне ўжо багаты досвед. Я гэтай справай займаюся з мінулага тысячагоддзя. І от кожны дзень, які расціў мяне, а гэта абставіны, гэта вучоба, гэта настаўнікі, старэйшыя сябры, літаратура і ўсё астатняе, мяне вялі к таму, што я сёння даволі самастойна у тым жа выбары, хаця падтрымліваюць мяне проста веды і вопыт. Мне павінна быць перш за ўсё цікава самому. Валерий Данилович, мы можем много говорить про ваши театральные работы. Мы можем много говорить про те выдатные ваши вечары, читания, классики. Але сёння мы говорим о библиотеце. И, конечно, лежать гэтыя книжки нездарма, потому что вот гэтыя книжки написаны вами. Вось гэта не першы выпадак у гісторыі літаратуры, калі акцёры, рэжысёры пишут книги. Скажите, калі ласка, что рухае человеком, які увесь у творчасці, написать книгу? Адкажу вот шчыра, я ніколі не думаў пісаць книгу. І я книгу не пісаў. Гэта дзённікі, якія я пачаў весці, будучы студэнтам тэатральнага інстытута, я пачаў записывать за педагогамі, у прыватнасці за Дмітрием Орловым, за Курганом, за Стасевич, нейкія рэплікі, і так прывучыў сябе. І далей, калі я ствараў тэатр кінаакцёра, прыходзячы ноччу пасля рэпетыцыі, якая заканчивалася іншым разам у 2 гадзіны ночы, весь узбуджаны, я доўга не мог заснуць. І я жыў адзін абсалютна. Мне Валя Кулешова дала кватэру свайго сына, я прыходзіў туды, абсалютна пустыя сцены. І, можа, каб уже не звар'яціць, я пачаў нешта акрэмзаць. І так я ўцянуўся ў гэтую справу. І гэтыя кніжкі, яны адпавядаюць маім канкрэтным спектаклям, роздуму, часу. Сёння гэта вельмі запатрабаваная літаратура, нон-фікшн. Глядзіш,
Это цікаво не толькі табе. Вы писали и говорили, режиссер, лидер, батька театра, батька спектакля. Безумоўна, добра, калі і актер становится саўдзельнікам, сааўтарам постановки, але все равно само по себе действо не атрымаецца, яго трэба организовывать. То есть вот диктатор режиссер. Абсолютно. Это як батька, які ўзращвае своих детей, ведае, калі даць по попе, калі погладить, калі даць карамельку, калі даць на велосипед, калі не пустить на танцы. Это батька. Это вот увогуле мастацтва. Это не коллективный. Не коллектив. Вы не пишете сходом, ці сям'ёй, ці на собрании. Вам могут перешкаджать, ці допомагать, но вы одиночку там. Конечно. Свою рифму. Это... Сам на сам. Это вот... И увогуле, на что оно існуе? Приходишь до неких, до простых выводов. Но калі без этого можно жить. Абсолютно больше живи без этого, и без мастацтва, и без литературы, и без малюнков, и без кино, и живут себе, и почувають недрэнно, я вам скажу. А мільярд голодає. Якое моста? Ну, Боженька нечего ж створил этих людей. Ну, калі не поцеловал, да хоть бы поглядел в той бок. Значит, мы повинны быть. Мы повинны годно існаваць і разумець, што ў гэтым нечая наша нейкая асаблівасць ёсць. Патрэбнасць для людзей. Так. Я думаю, што вас не пакрыўджу, калі скажу, што вось сённяшні ваш тэатр – это познее дзіця ваше. Ну да. Не все могут, да. Ну, як вам у маладзечня? Хорошо. Хорошо, тому што там усе свае беды тэатра ёсць. Але паколькі ён маленькі, там 20 человек артистов, маленькая зала. Ну, значит, все эти беды и навалы, яны меньше, у меньших масштабах. Яны... Ну, такая солода, як з познім дзіцём, так? Абсолютно. Может, там и нема тых якостей, але ты бачишь, что он и кучерявенький, и разумненький, и кривоноженький, и ты его любишь. Вот я их люблю. Тем больше я разумею, что я хочу. Трэба заканчивать передачу. Да. У нас апытанка такая звычайная для всех гостей. Хутенько. Что для вас значит патриотизм? Это любить родиму. Какие книги варто прочитать кожному белорусу? Читать треба Короткевича, абсолютно. А вот вы что зараз читаете? У меня некалькі п'ес, пісьмы Толстого, які я открываю, і калі ён у 82 гады піша пісьмо Софьи Андреевны, і вые ад жаху, ад адзіноты, я абсолютно шокирован гэтым, разумеете? И открываешь для себя. Ваш любимый белорусский письменник? Короткевич. Что для вас родная мова? Это серьезное питание, дякую. Это разумение своей самостности у свете. У свете. Разве она есть? Сярод остатних. И она же есть. Я там занедбали, там ее любят, но и она есть. Значит, она выпрацована життем. Это узгорки, долины наши балацівіны. Яны все пауплывали на мову, на эту мягкость, на характер. И она есть, и она не залежит от того, кому что она подобается, ці не забороняют, ці не. Это их проблемы. А она есть, я есть. Так вот, коли есть мова, есть я. Валерий Данилович, я вот просто вельми шкадую, что нам так мало часу поговорить. Я щиро удзячны вам за ту уговорку, якая вот толькі што адбылася. І, конечно, спадзяюся, што гэта не апошняя наша гаворка не толькі ў студыі. Я быў на спектаклі у маладзечні, і я бачыў вашы работы, і ад таго хлопчыка, які ўпершыню тады з вами быў перад мікрафонам, я да гэтага часу застаюся вашым прыхільнікам, вашага таленту, вашага голасу. Дзякую вам і поспехаў. Дзякую, вы робіце вялікую справу. Записывайте. Написанное застанецца.